Вітаем вас. І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. сёння ў праграме узгадаем атмасферу, што панавала ў сталіцы да свята працы. Убачым, як адзначылі міжнародны дзень танца ў беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце імя Максіма Танка. Завітаем на рэспубліканскую прэм'еру фільма нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм» «Час вярнуцца». Паслухаем песню «Не маўчыце» заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Жанет, прымеркаваную да Дня перамогі. Адчуем галасы Палесся ў прасторах сусвету, што прадставіла Гомельшчына на сцэне Палаца Рэспублікі. Даведаемся пра праект «Музей на вобмацак», рэалізаваны на грант прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І пазнаёмімся з работамі ўдзельнікаў фестывалю мастацтваў «Арт-Мінск-2024». І пачнем праграму з віншаванняў. Праваслаўныя вернікі сёння святкуюць галоўную хрысціянскую урачыстасць Вялікдзень, альбо Дзень светлага Хрыстова ўваскрэсення. Галоўным сімвалам свята з'яўляецца яйка, якую ўвасабляе народнае ўяўленне пра жыццё, сонца, вясновае абуджэнне прыроды і перамогу жыцця над смерцю. А адной з асаблівасцей менавіта беларускага Вялікадня з'яўляецца хаджэнне валачобнікаў, якія віншуюць са святам, спяваюць песні і жадаюць здароўя і добрага ўраджаю. Мы таксама віншуем усіх з Вялікаднем і жадаем міру і дабрабыту. Віншаванні з прафесійным святам сёння таксама прымаюць выдаўцы, рэпарцёры, журналісты, рэдактары і карэспандэнты. У Беларусі 5 мая адзначаецца Дзень друку. Жадаем усім, хто працуе ў сферы сродкаў масавай інфармацыі, увасобіць усе свае творчыя задумы. Няхай давер і любоў аўдыторыі растуць з кожным днём, вострага пяра і ўдзячных чытачоў. 5 мая заўсёды ў нашай краіне было такім днём, які быў вельмі важны для тых, хто працуе са словам. У першую чаргу, безумоўна, для журналістаў папяровых медыа, але я думаю, яшчэ для ўсіх, у тым ліку для чытачоў нашай краіны. Кожная прафесія неабходна і важна. Гэты культурны тыдзень адзначыўся яшчэ адным святам – 1 маем альбо святам працы. Гэты дзень нагадвае пра важнасць працы. Яе каштоўнасць і значнасць застаецца сімвалам росквіту і стварэння, сяброўства і згоды, асабліва ў год якасці. Да свята ў краіне зладзілі тэматычныя мерапрыемствы, акцыі і канцэрты. Цэнтральнай пляцоўкай стаў парк Перамогі, дзе Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі сумесна з Мінскім гарадскім выканаўчым камітэтам правяла шэраг актыўнасцей. Далучыліся да святкавання прадстаўнікі працоўных калектываў, дзяржаўных органаў кіравання, ветэраны працы, дзеці і моладзь. Это 300-й концерт республиканской народно-патриотической акции «Мы вместе за Беларусь», который за уже 8 лет существования проехал по всей стране, по всем ее регионам, по всем районам уже не один раз. Танец – універсальная мова, якая аб'ядноўвае людзей розных культур і нацыянальнасцей, звязвае мінулае, сучаснасць і будучыню. На гэтым тыдні сваё прафесійнае свята адзначылі і танцоры ўсяго свету – Міжнародны дзень танца. У гэты дзень у розных установах прайшлі тэматычныя канцэрты і творчыя вечары. Так, у Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце імя Максіма Танка выступіў з праграмай народны ансамбль народнай музыкі, танца і песні «Рэй». Як яго стварылі амаль 30 гадоў таму Віктар і Людміла Васілені, і што ансамбль уяўляе сабой сёння, даведаўся наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Дзень танца адзначаецца па ўсім свеце па ініцыятыве Міжнароднага савета ЮНЕСКО з 1982 года. У 80-е гады Людміла Васіленя толькі скончыла 8 класаў, дзе займалася ў калектыве «Зорка» і паступіла ў тэхнікум лёгкай прамысловасці. Але прыйшла ў тэатр танца «Карагод», бо не магла без любімай справы. Па заканчэнню тэхнікума яна паступіла на аддзяленне народных харэаграфій універсітэта культуры і мастацтваў, дзе сустрэлася з будучым мужам, які быў спачатку музычным, а пасля і мастацкім кіраўніком першага прафесійнага недзяржаўнага ансамбля музыкі і танца «Бліскавіца». Людміла бліскуча прайшла адбор у ансамблі, на працягу ўсяго перыяду працы была адной з самых яскравых выканальніц. Там мы і пазнаёміліся з маёй жонкай, з Людмілай, і прайшлі до 95-го года, до 1995 года. Тут у БДПУ стварыўся факультэт народнай культуры.
гучыць вельмі прыгожа, і для мяне тады таксама гучала вельмі прыгожа. Я быў запрошаны ў якасці кіраўніка калектыва, які на гэтым факультэце якраз арганізоўвалі. За музычны складнік адказваў Віктор Васіленя, а за харэаграфію яго жонка Людміла. Так і стварыўся ансамбль «Рэй». Для меня, ну и, наверное, для тех участников, которые есть в этом коллективе, это такой лучик, это луч, который указывает путь, куда дальше идти. Да, это старое слово, которое уже утрачено, но мы им пользуемся и стремимся идти вот по тому пути, который нам давала Людмила Евгеньевна, куда он нас сейчас указывает. Рэй – это большая дружная семья, да, у которых есть много поколений, есть люди, которые только приходят, это вот первокурсники наши, есть люди, которые очень давно в коллективе, все дружные, мы встречаемся не только в рамках нашего коллектива, еще можем где-то отдыхать. Поездки нас всегда сплачивали. И еще раз говорю, это одна большая-большая семья, у которой есть единая цель – это развивать белорусскую культуру, развивать белорусский танец, ну и максимально показывать на разных площадках, концертах вот нашего города, ну и нашей республики. Людмила Васіленя распрацоўвала і шыла першыя касцюмы для ансамбля, а пасля праявіла сябе як балетмайстар-пастаноўшчык. Сёлета дзень танца калектыў упершыню сустракае без сваёй маці, бо менавіта так называюць Людмілу Яўгенаўну цяперашнія ўдзельнікі. Летась яна сышла ў лепшы свет пасля доўгай хваробы. Она могла и поругать, и пожурить. То есть, ну вот, знаете, как кнут и пряник. Порой, ну вот, мама может и за что-то ай-яй-яй и поругать, и где-то и пальчиком погрозить, а где-то наоборот. То есть, ну вот есть такой большой пряник, который мы вкушали от нее. То есть, ну, все эмоции достаточно такие трогательные, трепетные, несмотря на то, что, да, порой, ну, рабочий процесс, рабочие моменты, да, нас ругали, да, порой мы отстаивали свои какое-то мнение, то есть мы считали, что мы правы, вот, но она умела мастерски, ну, скажем так, нивелировать все острые углы. Канцэртная праграма «Танец праз усё жыццё» прысвечаны Людміле Яўгенаўне, якая ў 4 гады пачала займацца мастацкай гімнастыкай у Наталі Наважылавай і спрабавала паступіць у харэаграфічнае вучылішча. Але сама казала, што, дзякуй Богу, гэта спроба была няўдалай. Рознымі шляхамі траплялі ў народны ансамбль «Рэй» і яго цяперашнія ўдзельнікі. Я першакурсніца, і на пачатку года нас збірала кіраўніцтва універсітэта, і на вялікім мерапрыемстве нам расказвалі пра калектывы творчыя, якія існуюць у нашым універсітэце. І, конечно, для мяне асабіста, як чалавека, які цікавіцца беларускай культурай, такі самым яскравым аксамітам таго, пра што расказвалась, было менавіта калектыў «Рэй». Я адразу вырашыла, што мне хочацца удзельнічаць, і я далучылася амаль адразу. Нягледзячы на тое, што я мастак па спецыяльнасці, і ў мяне няма ніякай дадатковай падрыхтоўкі ў плане танцаў, харэаграфіі, але нягледзячы ні на што, Людміла Евгеньевна, яна пагадзілася ўзяць мяне, і мяне вельмі ўражвае, што ў нашым калектыве ніхто не глядзіць на у каго якая падрыхтоўка, разумееце? Да ўсіх ставіцца аднолькава, падтрымліваюць адзін аднаго. За 26 гадоў у ансамблі Людміла Яўгенаўна паставіла каля 20 танцаў, лепшыя з якіх паказалі ўвечар яе памяці: падыспань, матылёт, мазурка. Яна займалася са студэнтамі сама на занятках і экзаменах, а пасля адшліфоўвала майстэрства ў калектыве. Она полностью вводила студентов, что такое народный танец, как его танцевать, начиная с позиций, заканчивая комбинациями и этюдами. Госэкзамен – это полностью практический вид деятельность, скажем так, то есть студенты выступали, они танцевали народный танец. Не только белорусский танец, но и все другие народности, какие существуют. То есть Людмила Евгеньевна профессионал, и она полностью владела знаниями всех танцев. У свой час ансамбль «Рэй» аб'ездзіў танцавальныя фестывалі па ўсёй Еўропе. Але Віктор і Людміла Васіленя не пакідалі выкладчыцкую працу, бо верылі, што ў студэнтах прачнуцца артысты і прыйдуць у калектыў тыя, хто павернецца тварам да народнай культуры і танца, як гэта зрабілі на гэтым культурным тыдні Алесь Мойскі і Арцём Камякоў.
Дыялог дзеля міру і глобальнай бяспекі, супрацоўніцтва і ўзаемадзеянне. Беларусь у ліку 110 краін прыняла на гэтым тыдні ўдзел у 6-м сусветным форуме па міжкультурным дыялогу, што прайшоў у сталіцы Азербайджана. Дзяржаўныя дзеячы высокага ўзроўню, кіраўнікі парламентаў, рэлігійныя лідары, навукоўцы, журналісты, прадстаўнікі розных этнічных, моўных і культурных груп сабраліся ў Баку, каб з дапамогай канструктыўнага дыялогу зрабіць унёсак у прасоўванне міру і глобальнай бяспекі. У ліку дэлегатаў прадстаўнікі сферы культуры Беларусі на чале з міністрам культуры Рэспублікі Беларусь Анатолем Маркевічам. Нацыянальная кінастудыя «Беларусьфільм» на гэтым культурным тыдні прэзентавала ваенна-гістарычную драму «Час вярнуцца». Рэспубліканская прэм'ера карціны прайшла ва ўсіх кінатэатрах краіны і была прымеркавана да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Фільм захоплівае з першых хвілін і не адпускае да самага фіналу. У ім нямала па-сапраўднаму трагічных момантаў. Кожны кадр і кожную сітуацыю пражываеш нібы сам. Когда меня спросили перед поступлением к Турову, для кого я хочу делать фильмы, для себя или для зрителя, я однозначно решил, что для зрителя. И это художественное произведение, опять-таки, и касаемо такой темы 80-летия освобождения Беларуси, оно так ответственно. И я думаю, что те ветераны, которые оттуда посмотрят, и мой дедушка, и других людей, дедушки, отцы, я думаю, им не будет стыдно. Нягледзячы на тое, што здымкі праходзілі ўсяго толькі 35 дзён, падрыхтоўка матэрыялу і сцэнарыя заняла больш за 2 гады. Наша страна партизанка, и вот это вот белорусское движение, оно, наверное, идет через каждое сердце белоруса. Вот я бы хотел через нашу картину сегодня показать подвиг белорусского народа, да и подвиг, наверное, советского народа. Это фильм, в котором соединили свои усилия белорусская съемочная группа, белорусские актеры и наши российские коллеги, чтобы остановиться на одном, наверное, известных историкам, но малоизвестных широкой публике эпизодов подготовки операции «Багратион», а именно тот момент, когда партизанская разведка нашла проход через непроходимое болото, и там была проложена так называемая Лежневка. То есть это гать, но не обычная гать деревенская, где могут пройти человек или телега с лошадью, а такая Лежневка, где прошли и большие воинские формирования, и большие танки. Благодаря этому они зашли в тыл противника, но и поспособствовали началу и успешному проведению операции «Багратион». Прататыпы галоўных герояў таксама рэальныя людзі, камандзіры і байцы партызанскіх атрадаў, прадстаўнікі розных народаў СССР, якія змагаліся на нашай зямлі. Это фильм о войне, но про мир. Весь фильм про мир и любовь. В картине 4 человека разных национальностей, объединившись в одно, идут к победе. И это правда. Про любовь есть любовная линия. Мой персонаж – это командир партизанского отряда. Сложность была в том, что основную часть роли персонаж без голоса. В этом была сложность, потому что все нужно было, грубо говоря, сыграть глазами, своим состоянием. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Максіма Горкага да Дня перамогі і 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прадставіў на гэтым тыдні дакументальную драму «Горкі хлеб». Мастацкі кіраўнік тэатра, заслужны дзеяч мастацтва Сергей Кавальчык вырашыў паказаць 3 навелы паводле твораў Галіны Злабенка. Гэта рэальныя гісторыі дзяцей, якія рана даведаліся, што такое вайна. Іх расказваюць дарослыя, але ад гэтага іх расповеды не становяцца менш пранікнёўнымі. Очень сильные истории человеческие. Вообще ужасная тема. Дети и война – это же ведь несовместимые понятия. И люди, развязывая войны, они совершенно не думают о том, что между враждующими армиями могут дети находиться. Вялікая чынная вайна ў чалавечых лёсах, успамінах і творах мастацтва. На гэтым культурным тыдні па ўсёй краіне распачаліся тэматычныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да 9 мая. Для кожнага чалавека дзень перамогі мае асаблівае значэнне. У гэты дзень людзі розных узростаў і прафесій збіраюцца разам, каб ушанаваць памяць герояў і падзякаваць ім за мірнае неба над галавой. Напярэдадні аднаго з найважнейшых свят для нашай краіны заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Жанет прэзентавала песню «Не маўчыце», прысвечаную усім абаронцам.
Пра знаёмства з легендарным героем вайны Геннадзем Юшкевічам, здымачны працэс кліпа і сімвалічны фінал у наступнай размове. Жанет, Диана, здравствуйте. Здравствуйте. Жанет, так проникновенно спеть про войну, как это сделали вы, может только человек, который все детство слушал рассказы об этом. Наверняка в вашей семье была ситуация, которая подсказала вам, как это сделать? Ну, во-первых, я хочу сказать, что я дочь военного, и для нас День Победы это всегда был один из главных праздников именно для нашей семьи. Я помню, как мы готовились к парадам. Как только я пошла в 1 класс и мне позволили участвовать в параде, я сразу же записалась в кружок барабанщиц. И каждый парад мы проходили с барабанами, с барабанной дробью, с горном, в таких ярких, красивых костюмах нарядных, парадных. А уже позади нас уже шли военные. Вот эти флажки, вот эти шарики, это действительно праздник со слезами на глазах. Мы ходили в кружки, где обязательно были конкурсы, посвященные именно войне, миру. Поэтому для меня с детства вот именно тема Великой Отечественной войны была очень важна. В своих дочерях вы обязательно воспитываете уважение к подвигу их прадедов? Да. Вообще наша семья, в частности мой супруг Павел, он увлекается темой Великой Отечественной войны. Ему это очень интересно. У нас дома есть огромное количество книг, в том числе автобиографичных и каких-то документальных с фотографиями. И мы все изучаем. Нам очень интересно, как это было на самом деле. И, само собой, своим детям мы тоже об этом говорим, мы им рассказываем, мы им показываем. Поэтому дети еще более серьезные, еще с большей ответственностью относятся к этому празднику. И когда мы планировали снимать клип, я подумала о том, что обязательно нужен ребенок в клипе, показать эту связь с будущим поколением. И я сижу, общаюсь по телефону с своим директором, а Диана что-то там вяжет или что-то делает. Говорит, мамочка, так давай это сделаю я. Песню я уже выучила. И мы рискнули. И, честно, я не жалею. Я считаю, она справилась. Песня «Не молчите» Александра Сухарева словно написана для вас. Она не случайно появилась в вашем репертуаре? На мой взгляд, у каждого артиста обязательно в репертуаре должна быть песня о родине, о маме и о войне. И я очень благодарна Александру Сухареву за то, что он доверил мне эту песню, потому что она красивая, она глубокая, она серьезная. В ней столько смысла, и тем более «Не молчите». Мне кажется, на сегодняшний день это такая актуальная тема. Мы видим, что творится вокруг нас, в соседних странах. И мы видим, как многие пытаются стереть эту память, исказить ее. Поэтому, на мой взгляд, сегодня как никогда важны именно такие песни с таким текстом. Самый молодой разведчик СССР. Один из самых уважаемых ветеранов Беларуси Геннадий Владимирович Юшкевич. Как воистину этот легендарный человек, он откликнулся на просьбу сняться в клипе? Честно говоря, я молилась, мол, Господи, только бы он согласился. Я знала, сколько человеку на тот момент уже лет. Тогда было 95, вот в январе ему исполнилось 96. Я вот была уверена, что человек в этом возрасте скажет, нет, все, я свое уже отыграл, отвоевал, все, на этом стоп. И для нас это было событие. И когда я смотрела на него, как он шел по площади, я понимала, что передо мной действительно настоящий герой, каких мало. Очень символичный финал клипа. Герой Великой Отечественной войны и молодое поколение вместе возлагают цветы к памятнику Победы. На это невозможно просто смотреть без слез. Вот когда ты снималась в тот момент в клипе, что ты ощущала, когда держала за руку такого человека, благодаря которому у нас мирное небо над головой? Я чувствовала гордость, потому что он пошел на войну еще ребенком и не боялся сражаться с врагами. На тот момент было плюс 35, и, честно говоря, нам, взрослым людям, было тяжело, потому что я дубль за дубль проходила тоже площадь, и думала, что вот как это можно вынести. Я смотрю на Геннадия Владимировича, он идет, ни одного слова. Мне казалось, в какой-то момент скажет, все, хватит, стоп. Пока мы не отсняли последний дубль, он все делал с высоко поднятой головой, довольно горд. И мой ребенок на тот момент, 6-летняя еще девчонка, она тоже делала все очень достойно. Я действительно и гордилась этим человеком, гордилась своей дочерью. Какие-то интересные моменты, возможно, во время клипа рассказывал вам главный герой? Мы недавно ездили к Геннадию Владимировичу домой. Что тебе запомнилось? У него очень много было медалей и висели
фотографии с войны на стенах. Еще мне понравился его вкусный чай, который он нам приготовил. Он ведь пошел на войну, закончив 6 классов, ему было всего 13 лет. Он подписал себе 2 года, чтобы его взяли туда. После войны он за 3 месяца закончил программу 4 лет в школе, то, что он пропустил, для того, чтобы поступить далее учиться на офицера. Он нам подписал книгу нашей семье. Там были потрясающие слова. Я думала, боже мой, дай Бог каждому до такого возраста дожить, иметь такую ясную память, быть настолько порядочным, настолько благородным человеком. Он говорил много о войне, показывал фотографии. И мы потом уже вышли, когда дочка сказала: мама, какое это важное событие для нашей семьи сегодня произошло. Когда смотришь клип, происходят взрывы и выстрелы, и вы словно содрогаете. Кстати говоря, ставили передо мной задачу: ты должна спокойно относиться к этой сцене, как будто ты просто со стороны. Это невозможно воспринимать спокойно. А когда ты понимаешь, что это было по-настоящему, что действительно вот так бездумно гибли люди, их просто убивали. Я несколько раз начинала плакать, потом опять приходила в себя. Я пыталась как-то абстрагироваться, но у меня не получалось. Но, тем не менее, я благодарна и посмотрела, когда уже увидела, я поняла, что зато я была настоящая такая, как есть. И, наверное, вот это было важнее, гораздо важнее, чем кого-то сыграть в этом клипе. Там в этом клипе я такая, какая я есть. Палац Рэспублікі на гэтым культурным тыдні у межах рэспубліканскага фестывалю «Беларусь. Моя песня» прымаў прадстаўнікоў Гомельшчыны. Белтэлерадыёкампанія правяла здымкі галаканцэрта «Галасы Палесся» ў прасторах сусвету, тэлеверсію якога 19 мая можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь-3». Наша карэспандэнт Марыя Брэхун завітала на канцэрт і пазнаёмілася з яго удзельнікамі. Прапануем разам узгадаць атмасферу музычна-танцавальнага свята ў наступным рэпартажы. Больш за 1200 удзельнікаў сёння выступяць на сцэне. Але Гомельскай вобласцю падрыхтаваны не толькі святочны канцэрт. Што можна пабачыць яшчэ, даведаемся зараз. Фестываль «Беларусь. Моя песня» – гэта магчымасць убачыць і пачуць лепшых артыстаў кожнай з абласцей. Ад Гомельшчыны гэта больш за 3 дзясяткі калектываў і сольных выканаўцаў. Сам галаканцэрт атрымаў назву «Галасы Палесся» ў прасторах сусвету. Назіраць за дзеяннем у зале пашчасціла 2500 гледачам. У нас это не первый раз мы проводим такие мероприятия, и поэтому для нас это не проблема, это просто радость. И хотелось бы, чтобы и продолжалось хотя бы раз в 5 лет. Вот такой праздник мы делали для наших творческих коллективов и показывали наш творческий потенциал, на что мы способны сегодня. Па задумцы, канцэпцыя канцэрта заснавана на сімвалах неглюбскага рушніка, у 120 узорах якога адлюстраваны светапогляд усяго беларускага народа. Неглюбскія рушнікі ў часы СССР атрымалі сусветную вядомасць. Яны дэманстраваліся на буйных выставах дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва ў Італіі, Германіі, Великабрытаніі, Японіі, Бельгіі, Францыі, Канадзе і США. Вядучыя музеі свету набылі іх у свае калекцыі. На любой выставке, на любом мероприятии, на любой передаче, даже которая снимается, где задействованы неглюбские рушники, они сразу привлекают внимание своей самобытностью, своей краской. У нас сохранена уникальная техника ткачества. У нас неглюбский рушник ткется с изнаночной стороны. И мастер, пока не доткет свой рушник, он не видит своей работы. Когда срезается рушник со станка, потом открываем лицевую сторону, и мы видим то, что мы соткали. У фае Палаца Рэспублікі разгарнулася маштабная экспазіцыя элементаў нематэрыяльнай культурнай спадчыны Гомельшчыны. Кожны змог пазнаёміцца з традыцыйнымі рамёствамі вобласці. Напрыклад, быў прадэманстраваны такі асаблівы від рамёства, як сожская скань. То есть из вот такой вот разной древесной стружки, разных пород дерева, мы творим вот такие вот вещи. То есть из стружек мы можем сделать различные панно, шкатулки, иконы, сундуки, яйца пасхальные. Таксама Гомельскі абласны музей ваеннай славы прадставіў сваю экспазіцыю да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Представлены награды Советского Союза. Здесь вот мы
активно работаем с образовательными учреждениями. В нашей области у нас несколько проектов «Битва за Беларусь», «Имя им герои», «Носите ордена, они вам за победу». Поэтому мы как бы продемонстрировали то, с чем мы работаем. А также у нас появился новый объект пару лет назад. Это военно-исторический комплекс «Партизанская Криничка». Это место первой стоянки Гомельского партизанского отряда «Большевик». Поэтому мы и эту тему здесь обозначили. Вельмі чакалі паездкі ў Мінск удзельнікі узорнага ансамбля танца «Мелавіца» Уваравіцкага цэнтра дзіцячай творчасці. Цікава, што касцюмы стваралі самі дзеці, іх мамы і бабулі. У нас будет такой венок танцев, который состоит из 3 танцев. Это краковяк, веселуха и базар. Он будет соединен, он будет в прологе. Это будет 3 танца подряд. Для нашего коллектива, во-первых, это очень почетно, потому что в этом году нашему коллективу 30 лет. Танцевальный коллектив Stay Dance Project приехал из Рогачова. Танцоры з'являются постоянными удельниками разных фестивалей. На сцене Палаца Республики коллектив показал кранальный номер под назвой «Хани». Это трагическая история девочки, еврейка маленькая, которая потеряла родителей. Этот номер мы выставляли на международном танцевальном конкурсе Dance Congress. И мы получили специальный приз от Таранды, от Академии балета. Специальный приз получила девочка, ей 11 лет. Для нее эта история такая душевная, очень сильная. Главный режиссер Петр Иванович пригласил нас на концерт, то есть с сольным номером. Творчая команда Белтелерадиокомпании провела здымки концерта «Голосы Полесья» ў прасторах сусвету для телеканала «Беларусь-3». Завершится фестиваль масштабным музычным шоу усіх рэгіёнаў у Дзень незалежнасці на галоўнай святочнай сцэне сталіцы. Марыя Брэхун і Сергей Юбко спецыяльна для культурнага тыдня. У дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа на гэтым тыдні распачала працу часовая літаратурна-мастацкая экспазіцыя «Шаржына класікаў». На партрэтах, якія мы прывыклі бачыць у падручніках і кнігах, Якуб Колас, Янка Купала, Максім Богданович, Кандрат Крапіва і іншыя літаратары звычайна паказаны вельмі сур'ёзнымі. Гэтай выстаўцы мы хацелі паказаць не толькі шарж у выяўленчым мастацтве, але і паэтычны шарж. Гэта тычыцца творчасці Якуба Коласа, тому што Якуб Колас, ён быў чалавекам з вельмі добрым пачуццём гумару, які часам любіў пажартаваць. У яго ёсць шэраг вершаў такіх смешных, жартоўных, якія невядомы шырокаму колу чытачоў, прыхільнікаў творчасці Якуба Коласа. Гэта вершы на медыцынскія тэмы. Якуб Колас у сталым узросце часта хварэў, часта ляжаў у стацыянары. І, канечне, настрой быў не вельмі добры. Яму хацелася палепшыць настрой і сабе, і сваім дактарам, і медыцынскаму персаналу, які лячыў класіка. Ён прысвячае ім караценькія такія вершыкі. Таксама у доме Коласа зараз працуюць над інклюзіўным музейным праектам для людзей з парушаным зрокам. Музей навобмацак. Ён рэалізуецца на грант прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Як плануецца прыстасаваць музей для адаптацыі ў ім інвалідаў па зроку, як задзейнічаны ў праекце непасрэдна самі людзі з абмежаванымі магчымасцямі па зроку, і ці ёсць думкі паступова зрабіць коласаўскі музей даступным усім катэгорыям людзей з інваліднасцю у нашай наступнай размове. Марыя, вітаем вас. Музей навобмацак – гэта не адзіны праект коласаўскага музея, скіраваны на людзей з інклюзіяй. А хто дапамагаў ажыццявіць яго, самі наведвальнікі? Так, сапраўды, музей ўжо існуе, дзейнічае інклюзіўны праект «Адчуй музей» для дзетак з парушэннямі слыху. А ў гэтым годзе пры падтрымцы гранта прэзідэнта Рэспублікі Беларусь мы рэалізуем яшчэ адзін праект «Музей навобмацак» для людзей са аслабленым зрокам і якія страцілі зрок увогуле. Ці звярталіся падчас падрыхтоўкі праекта да іншых музейшчыкаў, калег, якія таксама рыхтавалі праекты для людзей са слабым зрокам? Канешне, справа ў тым, што рэалізаваць інклюзіўны праект для людзей са слабым зрокам гэта нялёгкая задача. Візуальны падыход да падачы інфармацыі дамінуе ў музеі. І калі мы, напрыклад, на хвіліначку заплюшчым вочы ці апынемся ў цемры, у нас першае пачуццё – гэта безвыходнасць і бездапаможнасць. Але потым, калі мы збяромся крыху, у нас пачнуць працаваць усе органы пачуццяў. Мы зразумеем, што прадмет на дотык можа даць пэўную інфармацыю, што гук у прасторы даць арыентацыю, куды
ісці рухацца далей. Пэўны пах можа таксама нешта нагадаць ці даць нейкі штрышок да адпаведнай інфармацыі. Інклюзіўны праект павінен складацца з некалькіх частак і абапірацца на вопыт іншых вельмі патрэбна. Напэўна, больш за ўсё, там, дзе я падарожнічала па музеях, гэта былі маскоўскія музеі ў асноўным, мне спадабаўся музей рускага імпрэсіянізму. Ноу-хау каманды гэтага музея – гэта суправаджэнне кожнай выстаўкі парфумернымі кампазіцыямі. То бок мы можам паглядзець, напрыклад, на карціну Станіслава Жуковскага. Мастацкая работа, пакой у інтэр'еры. Мы бачым тактыльна гэта, як можна паглядзець саму карціну, шрыфт Брайля, і потым колбачка маленькая шкляная. Мы так открываем і адчуваем водар старога будынку. Так і написано водар старога будынку. І я думаю, што для нашага інклюзіўнага праекта гэта будзе таксама цікава. Таму што інклюзія гэта ж не толькі для людзей з інваліднасцю. Інклюзія ў першую чаргу таксама для нас, людзей, таму што нам таксама гэта патрэбна. Паглядзець на свае адчуванні ўнутраныя. І вось тое, што мы робім для людзей з інваліднасцю, гэта таксама патрэбна, напэўна, ў першую чаргу больш і нам самім. Добра, калі, напрыклад, на карціну можна нейкую зрабіць асацыяцыю з водарам, то як музейную пляцоўку Якуба Коласа прыстасаваць для гэтага? Сапраўды, музей мемарыяльны, наш музей цікавы, незвычайны. Таму я нават крыху зараз задумваюся над тым, каб каманду нашу працоўную групу крыху пашырыць. Таму што ўвогуле, для мяне інклюзія пачынаецца тады, калі чалавек адчувае сябе уключаны ў кантэнт музея. То бок няма пандуса, чалавека ўнеслі на руках, ці дапамаглі яму падняцца. І яму ў музеі добра, яму ў музеі цікава, гэта і ёсць інклюзія. І вось калі, мне здаецца, нам дапамогуць наш музей інклюзіўны стварыць людзі са слабым зрокам, мы дамаўляемся з людзьмі са слабым зрокам, якія пазбавіліся зроку, каб яны дапамаглі нам. І вось зрабілі шрыфт Брайлем, таблічкі, мы зрабілі тактыльныя дошкі. І такія ёсць ідэі, таксама крыху ўзятыя з музеяў іншых калег. Ёсць такі музей пляцоўка інтэрактыўная Мікалая Астроўскага, таксама ў Маскве. Гэта музей культурны цэнтр для людзей з інваліднасцю. Там і бізнес-трэнінгі для людзей з інваліднасцю, гэта і спектаклі ў цемры, і канцэрты ў цемры. І мне здаецца, калі мы проста самі завяжам сабе вочы і таксама паспрабуем пабыць у нашым музеі, гэтыя прадметы будуць нам дапамагаць самім таксама на нашых экскурсіях. І гэта можа быць цікава і дарослым, і падлеткам, і дзеткам з ментальнымі асаблівасцямі. А ёсць яшчэ мы, якія таксама хочам адчуваць, глядзець па-іншаму на сучасны музей. Праект яшчэ мае і гукавое суправаджэнне. У нас ужо ёсць вопыт правядзення экскурсіі ў цемры, і менавіта квест па музею нашаму. І людзі шукаюць па гукам музейныя прадметы. Гэта дужа цікава. І вось мы таксама будзем выкарыстоўваць і ў інклюзіўным праекце гэтыя гукі. Гукі і старога дома, і крокі коласа, і голас коласа. Усё гэта можна будзе пачуць у манафонах, якія будуць на тактыльных станцыях. Калі плануецца ўжо першыя такія экскурсіі? Мы, канешне, плануем, што напрыканцы года у лістападзе гэта ўжо будзе такая гатовая экскурсія, але спачатку будзе яшчэ пэўны практыкум, семінар. Таму што калі ты ўдзельнічаеш у такіх розных інклюзіўных семінарах, ты чуеш розныя праекты цікавыя. І мне падалося, што я магу дапамагчы такім чынам. Ці ёсць думкі ўвогуле зрабіць Коласаўскі музей даступным для ўсіх людзей з абмежаванымі магчымасцямі, не толькі па зроку? Канешне, гэта в наших планах, але наш музей, як я ўжо сказала, мемарыяльны. Гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. І, напрыклад,
зрабіць Тыя ж лесвіцы. Тыя ж лесвіцы, на жаль, не атрымаецца. Можна зрабіць такія перанасныя пандусы. На мемарыяльных нашых сядзібах мы таксама плануем зрабіць такія перагародачкі, каб парогі можна было добра на інваліднай колясцы пераязджаць. Вось. Але гэта даволі складанае пытанне. Вось. Ну, будзем думаць. Сучаснае беларускае мастацтва ў самым цэнтры сталіцы. На гэтым культурным тыдні ў Палацы мастацтваў распачаў працу 7-й фестываль «Арт-Мінск». Сёлета на форум поступила больш за 1000 заявак і 3000 работ, з якіх журы адабрала 450. Свае творы прэзентуюць 200 мастакоў, сярод якіх як вядомыя, так і пачаткоўцы. Выставачны праект адзначыўся сваёй маштабнасцю, паставіўшы новы рэкорд па колькасці ахвотных прыняць удзел у выставе. Такі высокі інтарэс айчынных мастакоў да «Арт-Мінска» абумоўлены адсутнасцю пэўных крытэрыяў для экспазіцыі, акрамя навізны работ. Гэтым разам адной з асноўных задач для арганізатараў стала раскрыццё стылю кожнага майстра. Когда мы говорим про точку отсечения, мы не определяем 200 авторов хорошие, 1100 авторы плохие. Это процесс, который, вот знаете, как в спортивном событии, вот здесь и сейчас. Новы падыход і да афармлення выставы. Увазе наведвальнікаў заніраваная прастора. У аснове такой канцэпцыі вылучэнне асобнай залы для канкрэтных відаў мастацтва. Напрыклад, размежавалі абстрактны і класічны напрамкі жывапісу. Апошні ўвасоблены палітрай пейзажаў нашай краіны ў самых розных станах. Беларускую зіму ў рэалістычных замалёўках сельскіх краявідаў адлюстравала Юлія Мацура. Больш экспрэсіўны падыход да напісання прыроды прадстаўляе Дзяніс Барсукоў. Пэндзаль айчынных майстроў замацаваў і унікальныя з'явы для нашай зямлі. Это работа, которая делалась несколько лет буквально. На самом деле ей предшествовала большая экспедиция. У нас есть в Беларуси такое потрясающее явление, действительно уникальное, называется «Море Геродота». И море Геродота, когда реки разливаются так, что получается практически один сплошной заливной луг. И, соответственно, там очень много и наблюдательных пунктов за птицами, и в этом случае журавли действительно буквально летели мимо. Для мастакоў гэты маштабны праект не толькі месца сустрэчы з гледачамі, але і магчымасць убачыць, як сёння развіваецца нацыянальная культура. Так удзельнікі звярнуліся да гістарычнай тэматыкі. Працягнуў тэму мінулага і Всевалад Швайба ў сваім дыптыху «Вароты хатыні». Такі яркі вобраз напоўнены сімвалічнымі элементамі. Напрыклад, наведвальнікі могуць заўважыць асобы людзей сярод абвугленых дошак. Это как раз створки, которые открываются или закрываются, или заперты, всегда состоят из двух частей. Поэтому вот именно такая идея разъединяющихся холстов. То есть они могут выставляться и как соединенными, и как немножко разъединенными, то есть такие вот. Ну и при этом здесь еще ассоциация с сомкнутыми руками, которые связаны с забитыми бревнами. Штогадовы праект знаёміць не толькі з панарамай стыляў і жанраў, але і з творчымі эксперыментамі. Напрыклад, аўтар Дзмітрый Васильев у палатне «Сон» выкарыстаў незвычайную кампазіцыю, што набліжаецца да адлюстравання на сферычнай паверхні. Акрамя таго, каб выразна паказаць два розных светы, у карціне быў выкарыстаны фактурны жывапіс. Рэдкую тэхніку можна ўбачыць і ў серыі работ Ганны Мельнікавай «Калідор зацьменняў». У зале выстаўляюцца 3 работы, што дэманструюць трансфармацыю чалавека. Самі выявы выкананы на металічных пласцінах пры дапамозе тэхнікі мардансаж. Менавіта яна стварыла графічныя разводы, што нагадваюць мокрую тканіну. Изначально это делается на фотобумаге, серебряно-желатиновая печать. Далее происходит процесс, скажем, такой видоизменения изображения. Он неконтролируемый, его немножко можно подчинить, он происходит в несколько секунд. Незвычайны падыход да стварэння кампазіцыі прадэманстравала і Ганна Кохан. Да экспазіцыі «Арт-Мінск» мастачка прадставіла 3 палатна з выявай розных людзей. Каб трапіць у сюжэт, патрэбна было выканаць пэўную умову. Так, для карціны 24/7 патрэбна было паспець за суткі адправіць паведамленне аўтару ў сацыяльных сетках,
А для работы ў дынаміцы яе героі высылалі сваё фота падчас заняткаў сваім хобі. Цікавы прыём арганізацыі твора прадставіў і Михаил Дайлідаў, што аб'яднаў некалькі невялікіх замалёвак у одно графічнае палатно. Работа состоит из 9 разных работ. У меня накапливается очень много эскизов, которые нужно переводить в большие композиции. Но я в итоге решил их соединять в маленькие, в большие. Поэтому тут 9 разных работ и один человек в разных его ипостасях. Наведвальнікі фестывалю таксама могуць падтрымаць мастакоў шляхам галасавання. Каб даведацца больш пра самога аўтара альбо яго твор, побач з традыцыйным этикетажам вывешаны спецыяльныя QR-коды. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі прэм'ерамі, канцэртамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.